Шчыра вітаю, сябры! Як вы бачыце, сённяшні выпуск пачынаецца ў лесе. А чаму? А таму, што калі вы памятаеце, я абяцаў, што калі з вашай дапамогай назбіраю на аўтаматычную варку, то звару піва па адмысловаму нарвежскаму рэцэпту. Этакі Farmhouse Ale. І гэта вызначае, так як вы ведаеце, што брузілу мы такі набылі, што надышоў час варыць піва! Так чаму ж я ўсё ж такі ў лесе? Таму што для гэтага рэцэпту мне патрэбны ядловец і даволі шмат, ну так з вядро. І я знайшоў файнае месца недалёка ад гораду, дзе вельмі шмат ядлоўца. Вось ён за маёй спіной. Вось я возьму галіначку тут, галіначку там, каб не сапсаваць прыроду. Вось, і, спадзяюся, хутка набяру цэлае вядро. А што мы з ім будзем рабіць потым? Гэта ўжо будзе далей. Пайду збіраць. Вось ён, ядловец звычайны. Вон там нават ягадкі нейкія на ім ужо паспелі. Вось яго і будзем збіраць. Вельмі важна, што браць трэба толькі звычайны ядловец. Ён так і завецца, ядловец звычайны, бо шмат якіх іншых пародаў гэтага цудоўнага дрэва могуць быць атрутнымі. Вось так, майце на ўвазе. Ну вось, назбіраў вядерца ядлоўца, прыгажосць. Ну а рабіць самое піва я ўжо буду заўтра, таму што яно патрабуе шмат часу, на 4-5 гадзін дольш, чым звычайныя гатункі. Ну і трэба замачыць у вадзе ядловец, каб ён даў гэтай вадзе свой водар. Я зраблю гэта, я думаю, на ноч, а з раніцы падагрэю гэтую воду і будзе тое, што трэба. Неяк так. А зараз зробім хуценькі монтаж і апынемся ўзаўтра. І зноў шчыра вітаю вас на канале Вітландскі бровар. І з вами, адпаведна, сам бровар Торкель Ядловец, то бок я. І так, гэты гатунак больш складаны, чым звычайныя. У ім ёсць некалькі асаблівасцяў. Я вось нават сабе на сшытку запісаў нейкія падрабязнасці, каб не забыцца. І так, якія асаблівасці? Па-першае, робіцца ён на падрыхтаванай вадзе. І гэтая вада якраз робіцца з ядлоўцам. То бок, на пачатак мы замачваем ядловец, я яго, дарэчы, паставіў на ўсю ноч проста ў ваду, а з раніцы уключыў на нагрэў да 55 градусаў, каб падрыхтаваць ваду для заціркі і гадзінку зрабіць такі, ну, крыху экстракт з гэтага ядлоўца. Вось, гэта першая асаблівасць. Па-другое, гэтая варка характэрна тым, што яна, пры ёй робіцца такая так званая карамелізацыя ў котле. Гэта не зусім карамелізацыя, але гэта так званы эфект Маяра, калі сусла цемнее і становіцца больш салодкім такім. Прыкладна тая ж рэакцыя адбываецца ў хлебе, калі ён запякаецца, ну, падобная. Для гэтага варка праходзіць не 90 хвілін, як звычайна, а 4 гадзіны. І за гэты час шмат вады выпарваецца, і сусла становіцца вельмі шчыльным, то бок гэта піва будзе моцным, і набывае вось такое вось цёмнае адценне і карамельны прысмак. Гэта па-другое. Па-трэцяе, хмель. Хмель тут на горыч не дадаецца, але палова ўсяго хмелю дадаецца пряма не ў сусла, а ў зацірку. Вось. І потым, адпаведна, разам з драбінай выдаляецца. Таму горыч у піва невялікая, а астатняя палова дадаецца за 15 хвілін на водар. Вось. Такая яшчэ асаблівасць. Ну і чацвёртае, гэта дрожжы. Дрожжы тут працуюць вось такія. Гэта восквейк. Гэта нарвежскія Farmhouse дрожжы, якія на хутарах, якімі на хутарах карысталіся раней.
І яны характэрны тым, што яны бродзяць пры даволі высокіх тэмпературах. Аптымальны тэмпературны рэжым для іх гэта 35-40 градусаў. А ці вы ведалі, што квейк гэта старое нарвежскае слово, якое значыла дрожжы, а также распальваць што-небудзь, то бок дрожжы нібыта распальвалі піва. І вельмі цікавы спосаб, якім перадаваліся дрожжы з аднаго сусла ў іншае. Калі піва ставілі брадзіць, існаваў спецыяльны такой квейк-ринг. Это набранное такое, нібыта каралі такія з дошчачак маленечкіх. На іх захоўваліся нашыя грыбочкі, іх клалі ў бочку, піва брадзіла, потым іх адтуль даставалі напрыканцы браджэння, вешалі пад дах сушыцца, і калі трэба было збрадзіць новае піва, зноў даставалі. І так гэтыя дрожжы перадаваліся з пакалення ў пакаленне. Што яшчэ нам спатрэбіцца для гэтага? Ну, відавочна солад. Солад тут даволі просты. Гэта 3,5 кілаграмы пілснера. Як заўсёды я беру ад Viking Malt, ён мне падабаецца. І 3,5 кілаграмы Pale Ale. То бок напапалам. Усяго 7 кілаграмаў, як вы бачыце, даволі шмат. Так, да гэтага я ўзяў 75 грамаў, у арыгінальным рэцэпце было 80, але гэты хмель мае даволі высокую альфа-кіслотнасць у параўнанні з такім жа другіх гадоў. Это East Kent Goldings, і яго альфа-кіслотнасць у дадзеным выпадку маім 6,8%. Даволі шмат, звычайна ён там 5,8 недзе. Вось, ну, канешне, як я казаў, нашы дрожджыкі квейк, будзем імі карыстацца. Дарэчы, у іх яшчэ такая, за кошт таго, што яны бродзяць пры вельмі высокіх тэмпературах, то ўвесь працэс браджэння праходзіць за 2-4 дні. Літаральна, вельмі хутка. Будзем паглядзець. Ну, як заўжды, крыху для асвятлення вазьму ірландскага імху, вось грамулечку недзе. І нічога, ці я не забыў штосьці? Не, нічога не забыўся. Зараз пра само заціранне. Ужо пасля таго, як вада падрыхтавана з ядлоўцам, на 55 градусах я засыплю солад і потым зацірку буду правадзіць 90 хвілін пры 66 градусах. Таксама тут тыя, хто распавядае пра гэты рэцэпт, раюць больш доўгую зацірку, не 60 хвілін, а 90. Паспрабуем. Потым мэш-аут пры 75 градусаў, звычайных 10 хвілін. І потым ужо пераліў у рондаль. Пра рондаль. Важнае. Зноў вяртаемся да нашага старага, добрага рондалю. Чаму? Так як нам трэба зрабіць гэтую самую карамелізацыю ў котле, а все ж такі у такіх вось аўтаматычных марак, як Брузіла, напрыклад, ці Брюмастер, ці яшчэ якія, даволі невялікі, як бы сказаць, сутыкненне сусла з награвательным элементам. І таму гэтая карамелізацыя мала адбываецца. За гэтым нам спатрэбіцца зноў рондаль, бо палову сусла я пералью у яго і буду разам кіпяціць, пакуль мы не атрымаем агулам 20 літраў прыблізна. Вось так. А потым я пералью яго назад і буду ахалоджваць. Перад тым, як мы пачнем, нагадаю, што калі вам падабаюцца мае відэа, ці вы проста любіце хатняе броварства, то ставце лайкі, падпісвайцеся. А яшчэ вы можаце падтрымаць нас сябрамі праз Patreon ці праз Buy Me a Coffee. Зараз у нас радзілася такая ідэя, каб адкрыць свой маленечкі бровар у Вільні, зрабіць невялічкую крафтэрню. І вось вы можаце падтрымаць нас на шляху да гэтай ідэі. Ну, а мы пачынаем.
Прыкладна праз 2 хвіліны настой з ядлоўца будзе гатовы. І я пачну засып і ўсё астатняе. Ну так, працягваем. Наступны этап. Будем награваць до 66 градусаў і заціраць 90 хвілін. Дарэчы, вось тут дам каментар, таму што мінулыя разы, калі першыя мае спробы былі варыць штосьці на брузіле, мне не спадабалася тое, што вельмі гуляе тэмпература. То на 2 градусы ніжэй, то на 5 градусаў вышэй, унізе, і ўсё вельмі такая нейкая нестабільная варка. І я думаю, што гэта дрэнна ўплывае на якасць сусла будучага. Таму я паглядзеў крыху, пагуляўся з настройкамі і для сябе знайшоў такую штуку. Вось глядзіце. Ёсць тэмпература ўбудаванага тэрмометра і тэмпература шчупа, якая больш правільную тэмпературу выдае ў самім заторы. Дык вось, калі адбываецца нагрэў, вось тут мы маем такую difference override. Это наколькі можа ніжні тэрмометр разыходзіцца з тэрмашчупам. І вось бачыце, зараз ён перагрэў моцна, но мы нагреваем зараз сусла, но у нас далёка яшчэ не дасягнула патрэбнай тэмпературы. Дарэчы, я не включыў помпу. Вось, думаю, што у нас нічога не адбываецца. Все, пагнали. Вось, зараз яны будуць выраўнівацца за кошт таго, што помпа будзе гнаць знізу гарачае сусла і наверх его. Зараз гэтая разница хутка зменіцца. Так вось, глядзіце, што я знайшоў у настройках, што было не вельмі правільна ў мяне ў мінулы раз настроена. Вось тут ёсць такі паказчык, як heating hysteresis. Hysteresis, не ведаю, як дакладна чытаць. І ён стаяў, я не звярнуў на яго ўвагу, ён стаяў 2 градусы. Это значыцца, што зноў нагрэў, калі сусла, калі затор астываў, нагрэў зноў пачынаўся толькі, калі тэмпература падала на 2 градусы менш, чым заяўленая. То бок гэта вельмі істотная розніца. Гэта 67 зацірка ці 65. Вось. Я гэта памяняў, зараз паставіў 0,3, то бок як толькі тэмпература крыху падае, у нас уключаецца нагрэў. А каб нагрэў не быў вельмі моцны і тэмпературу не заганяў занадта высока, вось тут дапушчальную розніцу сэнсараў я паставіў усяго 2 градусы. І вось паглядзім, як на гэтых настройках будзе працаваць. Дарэчы, заўважыў такую яшчэ штуку, што пакуль ідзе нагрэў і тэмпература асноўная яшчэ не дасягнула той, якая павінна быць, то розніца можа быць вышэйшая і нагрэў ідзе большы, чым мы запланавалі. Ну, неяк так. Паглядзім, што выйдзе ў гэты раз. І яшчэ адзін момант. Калі зацірка ўжо пачалася, то можна знізіць моц нагрэву, ну, хаця б до 60 градусаў, адсоткаў. Тады, калі зноў пачнецца нагрэў, ён не будзе такі рэзкі і не будзе так значна
уверх тэмпературу заганяць. Бо бачыце, зараз пры нашых таргетных 66 ажна да 68,3 паднялася. Яна хутка спадзе, але ж у наступны раз, калі ўключыцца нагрэў, ён не будзе такі інтэнсіўны. Гэта таксама паўплывае на больш роўную зацірку. Зараз крыху сусла для першага замеру шчыльнасці. Бачна, што пакуль яно вельмі светлае, і цікава будзе паглядзець, якім яно стане пасля гэтай доўгай варкі. Так, зараз трэба зліць па рэцэпце літраў 15 у гэты рондаль, і потым мы паставім на варыцца паасобку, каб карамелізавалася. Уключаем помпу. А сачыць я буду па рысачках вось тут. Калі застанецца 16 літраў, значыцца туды прыкладна 15 злілі. Ну што ж, сябры, гэта татальны фэйл. Я не разумею, як такое можа быць, але гідрометр паказвае пасля сцэджвання сусла і даваркі 1,017. Прыкладна гэты паказчык у нас павінны быць пасля бражэння. Калі вы раней глядзелі маё відэо пра бельгійскі відбір і што пайшло не так, то вы ведаеце, што такія фэйлы, адзін такі фэйл у мяне ўжо бываў. Я за гады 2 зрабіў не менш за 30 варак, я думаю, мо і больш. І гэта другі раз, калі у мяне нешта незразумелае здараецца. Я не разумею, шчыра кажу, як з 7 кілаграмаў пры вельмі роўнай тэмпературы 90 хвілін можна выжыць вось гэта тое, што вы бачылі. Я буду думаць, но пакуль у мяне нават няма ніякіх думак. Ну што ж, але ж, я скончу гэтую варку, выпару колькі трэба сусла, зададзім у ферментар. Цікава, што з гэтага атрымаецца. Але ж я, канешне, моцна расчараваны зараз. Падумаю, што гэта магло быць. Ну вось, мінула больш за 2,5 гадзіны. На мой погляд, сусла ўжо выправілася літраў агулам 7. Тут на кухне стаіць такая вільготнасць, што проста хоць калун вешай. Вось, зараз буду зліваць разам сусла з рондалю зноў у брузілу, і там яно ўжо будзе давыпарвацца да 20 літраў. Недзе так.
вельмі асцярожна. О! Гатова. Дарэчы, бачна, што яно значна пацямнела. Тое, што засталося там рондалі, все астатняе. Ну, працягнем далей. Вось я іх аб'яднаў. І зараз разам недзе 23 з паловай літры. Трэба хаця б 3 літрыкі яшчэ выпарыць, таму пакінем яшчэ на 75 хвілін і паглядзім. Там ўжо дададзім і хмель. Усё, скончылі варыць. Вырубаем. Раз. Два. І пачынаем водныя працэдуры. Ну што, стаміўся. Пачынаў, была раніца, зараз ужо вечар. Увесь дзень сышоў на тое, каб зварыць неўдалае піва на раство. О, дарэчы, добрая назва можа быць. Сапсаваныя каляды. Сапсаванае раство. Ну, падумаю, што атрымаецца з гэтага квасіка. Больш за квас, там, не ведаю, больш за 3%, мне падаецца, ніяк не выйдзе. Ну, паглядзім. Заадно правядзем яшчэ адзін эксперымент. Набыў я тут, а дакладней, сябры мне падарылі на дзень народзінаў яшчэ раптпіл. Гэта тэрмометр і гідрометр у адной такой капсуле, якая закидываецца у ферментар і онлайн, так сказаць, рэжыме дазваляе сачыць за тым, што адбываецца ў ферментары, якая тэмпература і якая шчыльнасць на дадзены момант. Усё будзем ведаць. Я крыху паднастроіў, і гэта будзе першы раз, калі я ёй скарыстаюся. Ну, зараз ахалодзіцца сусла, ўсё гэта закінем туды, перальем, зададзім дрожжы і будзем чакаць вынікаў. Ну вось, закидываю тую самую пілюлю. Паглядзім, як яна спрацуе. І будзем чакаць, пакуль перальецца цалкам. Ну вось. Думаю, дрожжыкі не вінаватыя нашы, што я накасячыў. Таму закутаў іх у коўдрачку, каб тэмпературу падтрымліваць патрэбную для гэтых дрожжэй. Ну і пакідаем іх, паглядзім, што будзе заўтра, паслязаўтра. Вы думалі, гэта ўсё? Я таксама так думаў. Але не, я замерыў шчыльнасць пасля ўсяго. І вы ведаеце што? Гэта нейкае трызненне, гэтага фізічна не можа быць. Зараз шчыльнасць 1,072, што, канешне, крыху не дацягвае да тых параметраў, якія я хацеў дасягнуць, але гэта даволі блізка. І фактычна з 1,017
нават пасля таго, як выправілася 11 літраў, немагчыма, ніяк немагчыма фізічна дасягнуць 1,072. Ну, мабыць, гідрометр не працуе, але я яго праверыў на вадзе, паказвае норм, адзінку прыкладна, як і мае быць. Трэшчын ім няма. І думаеце, гэта ўсё? І гэта яшчэ не ўсё. Тая таблетка, пілюля гідрометра, якую я закінуў у ферментар, зараз паказвае 1,145 наогуле. Я буду сачыць і буду трымаць вас у курсе, што адбываецца. Таму што я не ведаю.